Нягледзячы на афіцыйную прапаганду, большасць беларусаў ішлі ў чырвоную армію неахвоча, ведаючы пра амаль гарантаваную перспектыву патрапіць у штрафбат. За час Другой сусветнай вайны ў заходняй Беларусі адбыліся некалькі мабілізацыяў. У польскае войска ў 1939 годзе, у беларускую краёвую абарону ў 1944, а таксама ў партызанскія атрады самых розных адценняў. Сакратару ЦК КПБ Панамаренку паведамлялі: многие военнообязанные уклоняются от мобилизации и скрываются в лесах. Имеются случаи угроз и даже убийства руководителей сельсоветов, занимающихся вопросами отправки военнообязанных на сборные пункты. Налицо массовые случаи саботажа и вооруженного сопротивления. У Воранаўскім раёне з 2220 улічаных прызыўнікоў з'явіліся на прызыўны пункт толькі 69 чалавек. У Юрацішхаўскім раёне быў цяжка паранены начальнік раённага аддзела НКВД. У 3 сельсаветах гэтага раёну праз наяўнасць буйных бандаў не адноўлена савецкая ўлада. Адбываліся сапраўдныя трагедыі. Архіўны документ сведчыць. 15 июля 1944 года при сопровождении 159 мобилизованных из местечка Солы в городе Вилейка мобилизованные начали разбегаться в лес. В результате применения оружия сопровождающими убито 18 и ранено 20 человек, и в город Вилейка доставлено только 3 человека. Больш за 117 тысячаў чалавек прызыўнога ўзросту не хацелі ваяваць і на пачатку 1945-га знаходзіліся на нелегальным становішчы. Гэтая маса людзей, якія хаваліся ў лясах, балотах, вёсках ды хутарох на працягу 1944-45 гадоў, адцягвала значныя сілы савецкіх карных органаў, даючы магчымасць арганізаванаму супраціву перагрупаваць свае сілы і далей дзейнічаць з большым плёнам.